Жыхары вёсцы Грабаўка, што ў Гомельскім раёне, чулі шум, падобны да гуку дрона. Пра гэта паведамляе выданне «Флагшток». Тым часам украінскі маніторынгавы праект «Герадар» зафіксаваў беспілотнік у Лоеўскім раёне. А пакуль лятальныя аб'екты пагражаюць беларусам з неба, на зямлі рэжым Лукашэнкі актыўна стварае ўласную беспілотную інфраструктуру. Тэму працягне Настя Печанькова. Курс на мілітарызацыю. Беларусь здольная весці сучасную вайну з выкарыстаннем дронаў, як з мэты назірання, так і для здзяйснення атак. Гэтак заявіў прадстаўнік узброеных сілаў Дзяніс Дудкін у эфире дзяржаўнага тэлебачання. Беспилотники уже перестали быть какой-то экзотикой. Внедрение их идет повсеместно и везде. Конечно, опыт СВО крепко перенимается белорусскими вооруженными силами. Мы учитываем опыт специальной военной операции и максимально внедряем беспилотники в войска. Вайсковец не хавае. Цяпер у краіне вядзецца актыўнае рыхтаванне спецыялістаў, якія змогуць выкарыстоўваць БПЛА на полі бою. Будучых аператараў дронаў пастанавілі рыхтавацца школьнай лавы. Эксперыментальныя класы стварылі ў Бярозаўскім раёне і 64-й школе Мінску. Их мотивация превосходит наши ожидания. То есть маленькие детские ручки, держа в руках пульт, сливаются с этой техникой и творят чудеса. Тым часам Беларусь усё глыбей уцягваюць у вайну супраць Украіны. Паводле украінскай выведкі, апошнія гады рэжым Лукашэнкі пачаў нарошчваць вытворчасць вайсковай прадукцыі для патрэбаў Расіі. Як прыклады сярод іншага называюць запушчаны сёлета ў лютым завод кампазітаў для БПЛА, ды пашырэнне вытворчасці мікрасхемаў на інтэграле, нібыта планаванае на снежень. Практически уже там без малого 500 белорусских предприятий в той или иной мере работает в интересах выполнения гособоронзаказа России. Белорусские предприятия делают ударные БПЛА, разведывательные БПЛА, делают прицелы для танков и для артиллерии, делают патроны, делают и активные снаряды, артиллерию, шьют одежду. Про секретный завод ударных дронов, что функционует с 2023-го у Фрунзенскім раёне Менску, поведомлял той же Белпол. Паводле документов, что трапили в руки инициативы, до снежня предприемство плануе выйти на вытворчесть до 960 БПЛА штогод. Порядка 1000 БПЛА производства вот этой компании уже поставилось в Россию и уже было применено Россией в войне против Украины. У чэрвені ўзброеныя сілы заявілі пра стварэнне спецыяльных войскаў беспілотнай авіяцыі, якія будуць выконваць шэраг задачаў ад паветранай выведкі да, цытата, нанясення удараў па непрыяцелю. Тады ж Лукашенко наведаў цэнтр рыхтавання і выкарыстання БПЛА ў Бярозаўскім раёне, дзе ацаніў узровень развіцця гэтай галіны ў нашай краіне. Гнаться за этой модернизацией – это тоже большие деньги. А вот создать хороший дрон, типы, 3 или 4 типа, это надо. Будем делать. На думку вайсковага аналітыка Дмітрия Снегірова, хуткі тэмп развіцця беспілотнай інфраструктуры ў Беларусі у першую чаргу звязаны з мадэрнізацыяй беларускай арміі, у тым ліку сістэму супрацьпаветранай обороны. Только за последние месяцы в воздушном пространстве Беларуси было зафиксировано более 50 случаев нарушения со стороны российских БПЛА. И, соответственно, было принято постановление о сбитии российских БПЛА в небе над Беларусью. А использовать, соответственно, те устаревшие системы противовоздушной, противоракетной обороны в моменте нейтрализации данных аэродинамических средств поражения – это весьма неэффективно. Іншыя лічбы называе «Флагшток». Паводле выдання 96 дронаў заляцела ў паветраную прастору нашай краіны толькі цягам ліпеня. Гэта рэкордная колькасць БПЛА з пачатку года. Настя Печанькова, Белсат. Ураджай пад пагрозаю, і прычынаю гэтаму могуць стаць не толькі частыя дажджы ды зменлівае надвор'е. 3 гектары збожжавых знішчыў пажар у Кобрынскім раёне. Пад вёскаю Новасёлкі загарэлася поле з ярывым ячменём. Калі б не своечасовая рэакцыя працаўнікоў МНС, у пажары згубілі б яшчэ 35 гектараў збожжа. 10 тонн ячменю загарэла ў вёсцы Перамонт у Лёзінскім раёне. Там агонь ахапіў збожжа не ў поле, а ў зернясховішча. Гэтым разам працаўнікі МНС не змаглі выратаваць большасць ураджаю, ацалелі толькі 4 тонны. Разам са збожжам згарэлі шчыт кіравання, бункеры, кола зернесушылкі. 1 жніўня агонь ахапіў зернесушыльны комплекс у Жлобінскім раёне Гомельскай вобласці.
А ў канцы ліпеня МНС паведаміла пра 8 пажараў на сельскагаспадарчых аб'ектах краіны. Махляры працягваюць актыўную дзейнасць у Беларусі. Падманваюць перадусім асобаў сталага веку. Міліцыянты паведамляюць пра выкрыццё розных схемаў, затрыманні арганізатараў ды удзельнікаў ашуканстваў. Што зрабіць, каб не трапіць на вуду махляра? І ці праўда міліцыя змагаецца з імі гэтак эфектыўна, як рапартуе? Накануне мне на телефон мобильный позвонил неизвестный номер и предоставился сотрудникам финансовой милиции. 59-гадовая жыхарка Івановскага району стала ахвярай тэлефонных махляроў. Яны назваліся працаўнікамі фінансавай милиции и выманілі ў яе 53 тысячи рублёў. Злоумышленник уверил жертву, что после проверки деньги будут возвращены. Она поверила звонившему и отдала посреднику мошенников все свои сбережения. По горячим следам правоохранительные Брещины задержали курьера. Им оказался 23-летний житель соседней страны. Іншую ахвяру махляры зрабілі сваёй курьеркаю. У нее не было никаких сбережений, поэтому кураторы велели ей поработать курьером, чтобы погасить вымышленный долг перед банком. Сказал, что мы вам все эти кредиты перекроем. Нет, это так не работает. Это мошенник. Вас могли сейчас обмануть. 73-гадовая жанчына атрымала ад іншай пенсіянеркі, таксама ахвяры махляроў, каля 15 тысяч долараў і 55 тысяч рублёў. Адной жанчыне махляры назваліся працаўнікамі Белтэлекаму, другой водаканалу. Як відаць з міліцэйскіх зводак, ахвярамі падмана найчасцей робяцца сталыя людзі, а міліцыянты найчасцей затрымліваюць не самих махляроў, а только курьеров. Мошенники, они намного более мобильные, мошенники более креативные, они используют достаточно и дорогое оборудование, и дорогой софт для того, чтобы совершать мошенничество, потому что они прекрасно понимают, что они эти деньги смогут отбить. Милиция, так называемая, не обладает такими возможностями, и она, как правило, задерживает, каких-то только посредников. Уладзімір Жыгар зазначае, што большасць заяваў грамадзянаў пра махлярства застаецца без завядзення крымінальнай справы. У самих органов внутренних дел нет никаких достаточных знаний, инструментов для того, чтобы бороться с мошенничеством. Вообще, в принципе, не только если мы говорим про какое-то телефонное мошенничество, либо мошенничество в сети интернет. И это ситуация, которая уже идет не первый год. І таму, каб абараніцца ад махлярства, застаецца захоўваць пільнасць і не давяраць асобам, якія праз тэлефон ці ў інтэрнэце просяць вас выканаць грашовыя аперацыі. Аліна Скрабунова, Белсат. Памятаеце грэцкі міф пра траянскага каня, з дапамогаю якога данайцы авалодалі Трояй? Гісторыя мае ўласцівасць паўтарацца. Што да беларускай рэчаіснасці, то гэткімі траянскімі коньмі могуць стацца шматлікія падарункі беларускаму народу ад расейскага, за якімі хаваецца экспансія і каланізацыя. Гэтак Гомлю расейцы маюць падарыць помнік савецкаму маршалу Канстанціну Ракасоўскаму. У чым небяспека? Валера Руселік. Каму і якія помнікі будуць стаяць у Беларусі, гэта вырашаем не мы з вамі, грамадзяне Беларусі, а расейцы, у самым, што не ёсць літаральным сэнсе. Гэтак у Гомлі мясцовыя ўлады плануюць паставіць помнік савецкаму маршалу Канстанціну Ракасоўскаму. Менавіта з гэткім чарговым падарункам беларускаму народу адзначылася расійскае вайскова-гістарычнае таварыства, якое, дарэчы, узначальвае памочнік Пуціна Уладзімір Мядзінскі, той самы, который ўжо адкрываў у Менску помнік салдатам расійскай імператарскай арміі, а таксама збіраецца паставіць у Гомлі помнік расійскаму фельдмаршалу Івану Паскевічу, душыцелю паўстання 1830-31 гадоў. Зараз Расія робіць у Беларусі прыкладна тое, што і в акупаваных тэрыторыях Украіны. Першае, што яны робяць, захапліваючы чарговы горад, гэта ставіць там статую Леніна, хаця пра гэта не просяць ані самі украінцы, ані ў гэтым ёсць нейкая гістарычная патрэба. Адкрыццё помніка запланаванае да 82-й гадавіны вызвалення Гомля ад фашысцкіх захопнікаў. Яно будзе адзначацца 26 лістапада. Менавіта Ракасоўскі, нарадзініца беларускіх целяханаў, камандаваў гомельска-рэчыцкай наступальнай аперацыяй, у выніку якой абласны цэнтр і быў вызвалены. Вось толькі чамусьці не да ўсіх беларускіх дзеячаў у мясцовых уладаў гэткая пашана. І гаворка не толькі пра Каліноўскага альбо
Касцюшку, якія змагаліся за вызваленне ад расійскіх захопнікаў. Згадаем таксама савецкага фронтавіка Васіля Быкова. Сотні тысяч подпісаў, шматлікія звароты грамадзянаў. Не, помнік Быкаву нельга. Зрэшты, мазаць усіх чыноўнікаў чорнай фарбай ўсё-ткі не варта. Далёка не ўсе з іх запраданцы і здраднікі. Там багата беларускіх патрыётаў. Перакананы экс-дэпутат з Мастоўшчыны Зміцер Кухлей. У беларускіх рэгіёнах праводзяцца і культурніцкія і іншыя мерапрыемствы нацыянальнага характару. Але яны не могуць быць публічнымі і не могуць быць анансаваны маштабна. Таму што, зноў жа, накінуцца прыхільнікі рускага міра, прыцягнуць дадатковую увагу і выцягнуць нейкія там факты для сілавікоў, якія могуць гэтую актыўнасць усё падавіць. Зрэшты, супрацьстаяць расійскаму свету ў Беларусі мусіць кожны з нас. Перакананы выканальнік абавязкаў прадстаўніка АПК ў справе нацыянальнага адраджэння Павел Баркоўскі. І пачаць можна з самых простых крокаў. Проста вызначыць для сябе і набыць нарэшце некалькі беларускіх кніжак, пачытаць іх разам з дзецьмі і ўзяць сабе нейкую кніжку цікавую па-беларуску, прачытаць і такім чынам вярнуць гэтую мову трохі ў свой зжытак. Больш цікавіцца нацыянальнай гісторыяй, больш наведваць падзеі менавіта з удзелам беларускіх культурных дзеячоў, а не хадзіць на рускія нейкія мерапрыемствы, рускую папсу. Урэшце, вызначаць, які і каму помнік мусіць стаяць у доме, хто мае, як не гаспадар гэтага дому. Валер Руселік, Белсат.